Перанясемся ў Віцебск, а там Юлія Кашаверова застаецца за кратамі з 20 кастрычніка. У гэты аўторак суддзя Сяргей Будрэвіч вынес вырак дзяўчыне: 1,5 года калоніі. Нібыта яна пашкодзіла міліцэйскі бус і сарвала шапку ды маску амапаўца. Дзяўчыне 22 гады, яна выпускніца медычнага каледжу. Усё ў гэтай гісторыі нібыта нагадвае тое, што мы чуем штодня ў сённяшняй Беларусі, але ёсць адзін вельмі цікавы момант: ейны брат служыць у менскім АМАПе. І вось у гэтай сітуацыі, калі з аднаго боку брат амапавец, а сястра палітычная зняволеная, як гэта ўсё пагадзіць? З намі ўжо цяпер на сувязі спадар Сяргей Кашавераў, бацька палітзняволенай Юліі Кашаверавай. Добры вечар. Добрый вечер. Спадару Сяргей, як атрымліваецца у вас, у бацькі, калі двое дзяцей, ну, з розных палёў крышачку: палітвязень дачка і амапавец сын? Як гэта пагадзіць? Ну, я бы так не говорил, что они в противоположных лагерях. Дети относятся нормально друг к другу, общаются. Поэтому сказать, что там нет отношений, скажем так, или разные взгляды сильно там, я бы не сказал. Просто каждый живет уже своей жизнью, взрослые оба. Единственное, что сын живет в одном месте, а дочь живет, проживает со мной в Витебске. Вот и все. Дачка выйшла на акцыю пратэста, атрымала 1,5 гады. А ці сын удзельнічаў у збіцці мірных дэманстрантаў? Не скажу, скажем так, не скажу. Я не знаю конкретно, чем он занимался, поэтому ничего говорить не могу и считаю, что это его жизнь, и я бы не хотел, чтобы в семье противопоставляли что-то с учетом того, что произошло. То бок атрымліваецца, што гэта тэма проста ў сям'е не абмяркоўваецца. Кожны жыве сваім жыццём, а калі сустракаецесь, то як гэтую тэму абмінуць? Ну, мы уже давно эти темы не обсуждаем, больше занимаемся детьми, внуки. А чаму сын застаецца ў АМАПе? Яму не перашкаджае быць у гэтай структуры, як вы ведаеце ці думаеце? Я думаю, что не перашкаджае. Калі вярнуцца ўсё ж такі да Юліі, бо яна ў гэтай справе галоўная і яна ахвяра гэтага ўсяго. Яна атрымала 1,5 гады, дзяўчына адукаваная, якая скончыла медычны коледж. Яна хоча таксама займацца далей медыцынай. Як выглядаюць ейныя справы, ці вы маеце нейкую інфармацыю? Ведаю, што будзе хутка сустрэча, але нейкая інфармацыя даходзіць ад яе? Ну, информации как таковой нету. Письма идут очень долго, поэтому за это время меняется очень много. Письма идут 8-10 дней. Поэтому сказать, что какая-то свежая информация, пока ничего нету. Завтра буду встречаться, поговорим с ней. Спадару Сяргей, таксама гаворка ідзе пра тое, што яна нібыта пашкодзіла міліцэйскі бус, сарвала шапку ды маску з амапаўца. Што выклікае вашыя галоўныя сумневы ў гэтым абвінавачанні? Ну, у меня большие сомнения насчет срыва маски и фуражки. Вот. То, что автобус она там ударила три раза на эмоциях, после того, как, вот, газом немножко их вырыкнули. Она вышла, закашлялась. Я так понимаю, что она просто на эмоциях отошла, скажем так, и ударила этот автобус, сама еще не понимая, что этого делать не нужно было, конечно. Што далей? Чисто эмоциональный всплеск. Што далей плануеце рабіць? Як у гэтай сітуацыі будзе выглядаць жыццё сям'і? Ну, завтра она ответит на этот вопрос. Будем ли мы продолжать, скажем так, подавать апелляцию, не будем. Это ее должно быть решение. Исходя из этого, естественно, будем продолжать. Ці ваш сын, ейны брат, піша ёй пісьмы ў турму? Не знаю. Она ему писала, а писал ли он, я не знаю, не буду говорить. Она мне не говорит, не писала об этом. Ці ведаеце, пра што яна пісала брату? Она принесла извинения за то, что попала в такую ситуацию. Вот. Сказала, что она не хотела. Ну, так уже как получилось, так получилось. А вы, як бацька, які глядзіце на тое, што адбываецца ў краіне, пратэсты не сціхаюць усё ж такі, хаця іх спрабуюць задушыць пры дапамозе АМАПу, пры дапамозе сілы. Як вы глядзіце на гэтую справу? Ці варта было выходзіць за праўду? Ну, сколько людей, столько мнений. Мы в этом году политикой не интересовались, я даже на выборы не ходил в этом году, был в отъезде. Вот. А сколько людей, столько мнений, каждый прав по-своему. Единственное, что, конечно, насилия многовато, да. В остальном я не хочу сейчас поднимать эти вопросы. Але калі палітыка, кажам заўсёды, што палітыка нас не цікавіць, мы не цікавімся, то вельмі часта вось такія нечаканыя моманты здараюцца, што гэта ўсё прыходзіць у наш дом, і тады мы нікуды не можам уцекці хіба ад гэтага. Да, это приходит, когда мы не ожидаем. Спадару Сяргей, ці маеце вы дастаткова падтрымання блізкіх, знаёмых, сяброў Юліі, салідарнасці ў гэтай справе? Солидарности достаточно, помогают. Здесь ничего не скажу. Люди отзываются, оказывают помощь. Калі б вось цяпер у вас ёсць такая магчымасць, калі б звярнуцца да вашага сыну, да вашай дачкі, што б вы ім сказалі? Ну, ничего, что ж я могу сказать. Сыну я бы сказал, что где бы кто ни работал, не любят тех, кто сдается или предатель, скажем так. Поэтому я был, наоборот, за то, чтобы он продолжал службу. Кто бы у власти не был, все равно силовые структуры нужны. Если человек нормально работает, почему бы и нет? Поэтому у меня никаких претензий к сыну в этом вопросе нет. Ну а дочери, что я могу сказать? Дочь будем ждать дома, пытаться помогать ей вытягивать, скажем так. Прэтэнзій да сына б Будем надеяться, что она вернется домой. Прэтэнзій да сына не было б нават, калі б яму загадалі страляць у вашу дачку? Да, он, ну, он бы не стрелял. Я своего сына знаю хорошо, поэтому я к нему спокойно отношусь. Галоўнае, каб сапраўды так і адбылося, і каб таксама ваш сын не ўдзельнічаў у збіцці іншых дзяцей, іншых бацькоў, і не толькі збіцці, але і забіванні, бо гэта вельмі сур'ёзнае злачынства, якое мы сёння назіраем у краіне. Дзякуй вам за гэтую размову. Сяргей Кашавераў, бацька палітзняволенай Юліі Кашаверавай, а таксама бацька амапаўца, які служыць у Менску.